Як тихо и спокойно сегодня в ночи. Можно повечерять и трохи пожить. Але ж, я жадаю почуть про ця истории, про наш народ. Ты самый молодший среди нас. И такие нетерпеливые. Ну что свой час? Ми спинилися вчора на самому цікавому місці. Ти скончив розказ на тих обіцяннях, які пан Бог давав нашому народу, Ізраїлю. Так, гэтыя заповеты нам дадзеныя израильтянам для того, как мы не забывали шукать дорогу до Бога. И как заўсёды памятали про Его любовь до нас. Але люди мають вельми короткую память и малое желание спознать то, что им так необходимо. Але ў Святым Писанні, якое Бог нам даў, так шмат говорится про Его любовь. Яна такая великая, что нават Ён дал нам надею, великую надею на спаўленне усіх наших грехов. Як же яно прийти до нас? Это збавление. Кажут, народу буде дадено збавиться, Мессия. Повинен прийти збавиться. Які здесь есть нечуванное. И Он возьмет усі грехи наши, кожного человека на себе. Как кожен из нас мог знову почать новое, чистое, безгрешное життя. Ой, коли ж гэта будет? Нам, напевно, не дожить до этого. Так, хто вірить Словом Писания, той і чекає. Нядовго ўжо чакаць гэтага часу. Поглядите вокруг, як земля обранулась у грех. Сколько на нашей земле несправедливости, ненависти, распусты, гневу, обману. Але збавца повинен прийти, коли надыйдзе полнота часу. Колькі Бог пробачаў чалавека з яго любов'ю до нас. Але ўжо нават кроў цялят і ягнят не можа згладзіць усе наши беззаконні. Повинен з'явіцца сапраўдны збаўца, якога мы і чакаем. Что это такое? Чему святло такое? Обвяшаю вам великую радость, якая будет усім людям. Бо цяпер нарадзіўся вам у горадзе Давідавым збаўца, які ёсць Христос Бог. І вось вам знак. Вы знойдзеце немаўля у пялёнках, які ляжыць у яслях.
Пойдем в Вифлеем, поглядим. А что нам объяснил анёл? Так, худшей даже. Не сумуй, Мария, что не нашлось места у хаце для ночлегу в эту ночь. Я думаю, эта печора дала притулок ни одному вандровнику пастуху для ночлегу. Вот и нам она будет дом в эту ночь. Так, усі дороги заховані людьми. У городі так само немає зайсти притулок. Не думала я, що моє дитя упершину бачить світло у гидної Богої печері. А я навод рады, что император Август окрестил веры пресносельства, и мы вымышленный крестил Вифлеем, город наш цудовный. А наше цудовное дитя родится на земле, какая бачила народжение самого цара Давида. Так, Вифлеєм – город Давидов. І зараз у список його жихаров будуть не тільки наші з тобою імена, але й ім'я нашого сина. Нічого, що для його першим ложком стали гэта і ясно. Бог сам визначив люс нашого першенця. Шалом! Мир вам, добрые люди! Уходьте з миром, тут є ще трохи місця. Дик ось ён, якого чекав увесь світ. Почекайте, что здарилося. Мы пришли поклониться Мессии. Мы только что бачили анёла Божьего, який нам обвестил, что добрую новину, что народится збавцу всего человечества. Як це було? Ми знаходилися в полі з остатками, як раптом небо зазяло надзвичайним світлом. Після анёл повідомив нам, що немовля Христос Бог знаходиться в яслях у Вифлеємській печорі. Дик буде уславлено ім'я Створителя, який подарував нам це щастя. Дик буде благословлене гете немовля. Дякую пану Богу, що ми сьогодні так пльонно попрацювали. Сябри мої, взгляньте на ці мапи. І на це зорне небо. Мне здається, ми знайшли тое, що так давно шукали. Назирание ночных светилов подтверждает то, Так, прадказанец, так, зоркі выстреліліся так, як кажуць гэтыя старажытныя скруткі. Відавочна, дзесьці павінна з'явіцца новая, вялікая зорка, якая адзначыць новы пачатак у гісторыі чалавецтва. Почакайте, у книзе Ликов. Так, те не про это сказано.
Бачу яго, але яшчэ няма. Бачу яго, але не блізка. Заходзіць зорка ад Якова. Няўжо гэты час ужо прыйшоў? Так, але што павінна адбыцца? Старажытны пророк Ісая кажа: немаўля нарадзілася нам, сын дадзены нам, валадарства на рамёнах яго, і назавуць імя яго цудоўны, нараднік, Бог всемогутный, Отец вечности. Але я не чуў, каб немаўля называли таким именем. Прадказанне старажытных кніг выконваецца. Я думаю, дзесьці павінна нарадзіцца незвычайнае немаўля, якое стане царом усёй зямлі. Мы ўсё жыццё працавалі над гэтымі мапамі. Па ўсіх прыкметах настае час Божага Месіі. Так, усё наше жыццё варта гэтага аднаго імкнення. Я лічу, што мы не павінны застацца ў баку ад гэтай вялікай падзеі. Мы павінны быць там, дзе гэта адбываецца. Вядома, хто ж, як не мы, разлічылі гэты час па словах старажытных пророкаў. Супакойцеся, мае сябры, але навошта і куды вы збіраецеся? Калі павінен з'явіцца цар цароў, нам неабходна знайсці яго і пакланіцца яму. Мы павінны годна прывітаць яго з'яўленне, бо нездарма ж Бог адкрыў нам гэтую таямніцу. А ты, Валтасар, хіба не згоден з намі? Так давно чакалі гэтага часу. Я лічу, што мы павінны пайсці да ўладара. Згоден з вами, але куди ж ісці? У Божій книзі сказано: повстане заходит зорка от Израиля. Повстане же зло. Треба йти в Иерусалим. Там, вероятно, ведают про эту великую подею. Так. Я думаю, калі Бог дапамог нам вызначыць гэты час, ён знойдзе і сродкі, каб паказаць нам шлях да цудоўнага немаўля. Вырашено. Сколько часу нам необходимо, как собрать караван? Караван? Дорога не близкая. Как собрать все необходимые классы? Треба не менш тыдня. Но, не менш тыдня. Трэба зрабіць гэта хутчэй, нам дарагі кожны дзень. Але чакайце. Якщо мы пойдем сустрэцца цара цароў з пустымі руками? Послухайте, калі ён цар цароў, я падарую яму золата. Я аддам усё золата, якое дасталася мне ў спадчыну. Але ён не толькі цар цароў, але і святар Бога Найвышэйшага. Таму наш усходні ладан будзе вельмі сімвалічным падарункам да Месіі. Так, але нарадзіўшыся на зямлі, Месія стаў чалавекам, Бога чалавекам. Я панясу яму смірну. Адзеньце збірацца ў дарогу. Мае сябры прыгатавалі такія каштоўныя дарункі. З чым жа мне ісці пакланіцца пану? Доброзычліва до нас. Мы бесперашкодно выйшли ў шлях. Зорки все ближе и ближе
стякаються до предсказаного становища. Так, час уже близько, треба спішатися. Так, ти маєш рацію, Валтазар. Треба спішатися. Артабан, а ти чому таки понурий? Не сумуй, Артабан. Артабан, твоя мова такая говоркая, что кожное слово затемнит все наши дары. Здається мені, Артабан, ти нечто не приготував? Так что ж ты ховаешь свой подарунок, Артабан? Мой дарунок может быть на шмат теплее ваших, але это все, что я могу. Как купить эти 3 каштовные камени, мне пришлось продать всю свою маёмость. Не сумуй, хлопче. Ти зробив правильно. Не, Мельхиор, я ни капельки не сумую. Мне зусім не треба тое, з чим я тільки що розстався. Хіба гэта можа параўнацца з тым, што прыгатаваў мне мой лёс, бачыць сябе ў ног збаўца? Помогите! Тише, я чую нечий голос. Не, это хутчэй стол. Так, гэта стол. Небарака, хто ж гэта збіў яго? На ім жа нема живого места. Гляньте, ён же стякає крывёю. Трэба плекара. А дзе ж яго взяць на гэтай пустэльнай дарозе? Так, ні спераду, ні ззаду нікога нема. Але пакінуць яго, раўнасільна смерці. Цяпер жыццё гэтага чалавека залежыць толькі ад нас. І гэта менавіта цяпер, калі нам так дарага кожная хвіліна. Так, час бяжыць, і мы не ў час яго спыніць. Твоя правда, Мельхиор. Мы ўсё сваё жыццё чакалі гэтай хвіліны. І зараз можам спазніцца. Але пакінуць гэта чалавека мы то таксама не можам. Бо жыццё – это дар Божий. Навошта лёс пазбаўляе нас сустрэчы з тым, з кім мы чакалі ўсё жыццё? Не, сябры. Я, здаецца, знайшоў выйсце. Сярод вас я самы малады і самы моцны. Калі паспяшацца, я здолею аднесці яго ў горад да лекара і дагнаць вас. Артабан, ты можешь отстать от нас, и мы разменемся. Але калі вы пойдете у Юдэю паўночнай дарогай, я здолею дагнаць вас. Вайчына, Артабан, давайте дапаможам. Бяры яго на руки і хутчэй нясі да лекара. Я здолею дагнаць вас. До сустрэчы, Артабан! Господа, поможите мне. Що здарилося? Знайшли його. Я знайшов яго у дорогі для сумлення. Треба плекара. Я збігла його поки що живе на сусідній вулиці. Чекай, я може треба платити. Ти ж знаєш гэтага чоловіка. Так, докладно. Але ж мы не можем дать повернуться к этому человеку. Мои прогнозы ему не подымут. Я може зовсім лихо. Що ж робити? Я вам нічого не можу пропонувати, бо я зовсім бідний. Не сміши, юнак. Може, ти згодишся
збираєшся працювати на панілках радіатора? Не. Я разом со своими сябрами крошу ідею. Мой час различен и дорогая кожная хвилина. Але ж ми так само не зможемо працювати. Моя жонка хворая, а моя Коля так само не працювали. Але ж потрібно вияснити некое выяснить. Не можем отдать ему панелку только потому, что не могу ему за его платить. А что коли? Не, я не маю права. Чому не маю права? А глядеть, як погибає гэты чоловік, маю право. Але ж гэта подарунок не збався. Пакуль я тут мороджу час, яму только хуже. На, возьми. Гэтага павінна хапіць. Оказалось, что бедный. Откуль гэта скажа? Я не маю часу. Хутчэй да лекара. Бегу, уже бегу. Не ведаю, хто ти юнак, але у нашій сумленності не сумнівайся. Бо люди бідні, але на ганьбу і зман ми не пойдемо. Дякую тебе, шановний господар. Пробач мене за тое, що узвалив на тебе такий тяжар. А зараз бывай і хутчэй да лекара. Не хвалюйся, хай буде добрим твій шлях. Нарешті, ось і у мети. Колькі прийшлось прожити і перерасти. Лёс приготував мені шмат злога, але й добра я бачу так само шмат. Юнак, скажи, коли ласка, ці сапраўды я сын Бетлеема? Так, шановний, ви у Бетлеємі. Відомо, що ви здалеку? Так, я пройшов вельмі довгий і тяжкий шлях. Выратовал пораненого и сам был пораненный. Да помог бежать полонному и сам ледь не трапил в полон. А кольки раз мне пришлось коваться. Але лёс был доброзычлівы до мяне, и я здолел досягнуть своей меты. У тривожний час ви прийшли, але ваш шлях був вельми тяжкий. Чи не відпочив вам трохи? Так, мабуть, відпочну. Навошта Бог так узнавався на нас? Ого, маті Ізраїль! Не ешьте. Хопить гласите квахтухи. Може, з'явиться розум у гэтых легіонерів. Ты почуя Бог свои слова. Где же это такое бачно, как жавнеры воевали с немовлятами? Правду кажешь, Ганна? Да не чують їх плачу, римляне. Ох, Рахель, видать, зусім позбавився розуму гэты Ірод, что выдал такі указ. Тишей вы, сороки. Яшчэ не вядома, што за чалавек до нас падсеў. Няхай дні ваші будуть благословленные, сябры мої. Добрага дай падарожжя, шановны падарожжа. Я чуў, вы нешта казалі пра бітву жаўнера з нейкім немаўлём. Стой! Допоможите! Допоможите! Хутчэй, хутчэй! Стойте, куды ж вы? Допоможите! Допоможите! Вырятуйте мяне! Вы густы! Але ад каго выратуць? Прэч! Яшчэ ні один чалавек не ўцёк ад мяне. Прэч з дарогі! Спыніцеся! Імем вашага Бога спыніцеся! Я не ведаю, хто ты, шановны чалавек, але лепш адыдзі з нашай дарогі. У чым вінаватая гэтая жанчына? Яна не жадае падпарадкавацца загаду цара Ірада. Але ж у чым вы яе абвінавачваеце? Я якраз ні ў чым не абвінавачваў. А
Але яна не жадае зразумець, што загады выдаюцца для таго, каб іх выконвалі. Калі можна, растлумачце, пра што загад? Ірад вялікі выдаў загад пра забіццё усіх немаўлятаў у Бэтлееме яго наваколе ва ўзросце да 2 гадоў. А калі дзіця гэтай маці старэйшае за 2 гады, вы не баіцеся парушыць загад? Не, ён не старэйшы. Мы бачылі, як яна карміла грудзю, а гэтыя ізраільцяне кормяць сваіх дзяцей да 2 гадоў. Але ж якая вялікая жорсткасць забіваць ні ў чым нявіннае дзіця. Наш цар не такімі хацела, як ты. Калі яму нічога не каштавала забіць сваіх сыноў, Александра, Арыстаула і Антипатра, то што яму за справа да нейкіх чужых сыноў? Галоўнае, каб на яго трон ніхто не замахваўся. Так, але ж нават злачынец можа загладзіць сваю віну. Можа быць, у гэтай жанчыны ёсць магчымасць? Такая добрая магчымасць можа ляжаць на дне кашалька. Але моя сям'я бедна, у нас няма такіх багаццяў, каб даваць іх іншым. Нельга дапусціць, каб дзіця загінула. Але я таксама нічым не магу дапамагчы. Што ж рабіць? Хапайце гэтага хлопчука і хопіць слухаць гэтыя Стой! Стой, доблесны жаўнер! Я бачу, ты адрозніваешся рашучым і адважным характарам. Можа быць, дамовіцца з тобой? Любая таямніца можа быць пахавана на дне кашалька. Згоден? Паглядзі, якое. Это вялікія грошы. Ці варта гэтая таямніца гэтага кашалька? Так, шановны чалавек. Гэта немаўля нашмат старэй 2 гадоў. Эй, вы, сляпыя свет, пусціце маці з дзецем. Калі вы не бачыце, што для дзіцяці амаль 4 гады, то зараз я вам і гэта вытлумачу. Але ж вы бачылі, як карміла яго груддю? Яна змяняла яму згаджаныя пілёнкі, а вам здаваліся грудзі гэтай жанчыны. Ідзіце брэду, паліцыя распусткі. Дякую табе, шановны чалавек, за вытлумачэнне ўздоўжу гэтага размаўля. Дзякуй і вам за тое, што прынялі маё растлумачэнне. Чым я магла дадзячыць вам за цудоўнае выратаванне? Спакойся. Ты раскажы, можа быць, нешта чула пра цудоўнае немаўля альбо пра яго бацькоў? Аб цудоўных немаўляце я не чула. Не ведаю, можа, дзе і ёсць ён. Нездарма ж цар Ірод жадае забіць усіх немаўлятаў. Кажуць, у гэтыя гады нарадзілася немаўля, якога назавуць царом юдэйскім. Так, гэта павінна было стаць. Бог праз прарокаў даўно ўжо гэта абвясціў. Раз гэта справа Божая, то хіба можа смяротны чалавек змяніць гэта? Нават сам цар. Я не разумею, аб чым ты кажаш. Распавядалі нашыя суседкі, што 2 гады таму ў гэтым горадзе прыходзілі з далёкага ўсходу мудрацы, ушаноўвалі немаўля Марыі з Юзафам. О, богі неба і зямлі! Што ж я чую? А што з імі сталася? Не ведаю. Можа, і не трэба табе гэта казаць, але зразумела, што гэта важна для цябе. За тое, што ты зрабіў для мяне і майго дзіцяці, я скажу. Няма ні Марыі, ні Юзафа ў горадзе. А дзе ж яны? 2 дні таму ночью мы іх вывелі з горада. Яны казалі, што схаваюцца ў Егіпце. 2 дні. 2 дні шляху, і я ўбачу таго, перад кім паклоніцца ўвесь свет.
ноги ноют все больше и больше с каждым днем. Иерусалим, нарешті вось я адпачну. Калі гэты чалавек не шукаў мяне, збаўца павінен быць тут. Бо яго тут так шчыра віталі, і гэты чалавек быў тут. І па яго словах, гэта быў менавіта збаўца. Сустрэчы з ім я шукаю уже больш 30 гадоў. Ви штосьці спитали, шановний сподару? Не, милая. Але скажи, может быть, нешта чула про знаходжанне у вашем городе Сына Божого? Коли ви хочете убачити Єзуса, то не марудьте час. Ідіть у бок Дамаських ворот, ён там. А что он там робить? Проповедует и оздоровляет? Мне на вас страшно казать, что там нравится. Не бойся, милая, не бойся. Я ўсё жыццё прызначыў гэтаму цудоўнаму дзіцяці. Спачатку я вылічваў тэрмін яго нараджэння. Потым больш 30 гадоў шукаю яго. Абышоў увесь Егіпет і ўсю Палесціну. Мне здаецца, момант нашай сустрэчы зусім блізка. Я прыгатаваў дарунак майму збаўцу, але ад яго засталася толькі 3-я частка, і я донесу гэты камень майму збаўцу. Я думаю, что ему уже ничего не допоможет. Что ты кажешь такое? Езуса осудили на смерть. Кто? Як яны могли? Старейшины и святари его осудили за то, что я не любил. Лучше летите, не марудьте час. Божися! Дороги! Это несправедливо! Я молю вас, отпустите меня! Замолк, не ходит, спроси! Я уже мог, меня совсем покинул, парня, да поможи мне! Ти зараз не Бога молі, а свого господаря. А лишь это жестко и несправедливо! Вы поступили со мной несумленно! Усё справедливо и сумленно там, где говорка и где про гроши. Шановний спадар, що здарилося з гэтай дзяўчынай? Нічого особливого. Я тільки що забрав її від ганебних батьків. Чому яна так хвилюється? Я її батьки не заплатили мені свій долг, один талер, ще з минулого года. Ось за цей обов'язок я і забрав собі, я її в рабині. Як лежить? Це добра дівчина? Яна-то добрая, але ти, браток, старий для таких наложниць. І няўжо ти за такі малы абавязак забираеш у рабыні гэтае юнае стварэнне? Але я не могу больше чакаць, пакуль яе бацькі расплацяцца со мной. А лишь вы ведаете, что мой батька сломал ногу и не может працаваць зараз на моем поле! Але пакуль я буду чакаць, что твой батька выздоровеет, я не атрымаю свае грошы. А цяпер... Але стать на все жыццё рабыней — это жудасна. Моя мать и так ледь ходзе. Батька сломал ногу. А вось калі ён ачуняе і адпрацуе на вашем поле, шановны спадар, отпустите мяне! Устань, поднимися и не моли меня так жалостно. Мне приемно отрымать гэтую рабыню. Замест гэтага талента. Грошей у меня и так хапает. А такой рабыни няма. Які ж несправядлівы сусвет! Гэтая дзяўчына павінна дагаджаць такому чалавеку. На, возьми. Гэта за яе. Что? Что это? Это мне? За гэтую дзяўчынку? Это ж вялікія грошы. Так, гэта за яе. Возьми и отпусти дзяўчыну. Забирай яе сабе. Так, счастье тебе усмехнулось. Что зараз будзе со мною? Боже мой, чаму гэты свет такі несправядлівы? Чаму я не смог схіліцца да калыбелі Божага Сына? Чаму ўсё тое, што я прыгатаваў,
мне прыйшлося аддаць, каб выратаваць гэтых няшчасных людзей. Я так марыў сустрэць яго годна, і зараз нічога не маю. Исполнились мои мары и надеи про тое, что Христос, Сын Божий, Мессия, зменить гэты свет. Каб моцна не крыўдзіў слабога, каб сквапнасць і карысць не мелі бы больш улады ў гэтым свеце. Гэты свет, які адабраў мяне ўсё, адбірае і апошняе. Ён не прыняў Сына Божага, не прыняў любоў, святло, живое слово. Няўжо гэта канец? Няўжо мы больш не маем надзеі? Артабан, не адчайвайся. Артабан, ты зрабіў лепшае, што мог зрабіць. Тое, што ты зрабіў для ближніх сваіх, ты мне зрабіў. Ты прынёс мне сваё сэрца, і яно даражэй, чым усе каштоўныя камяні. Я прыйшоў на зямлю, каб суцешыць тых, хто смуткуе, выратаваць асуджаных. А ты пайшоў следам за мною. Не сумуй, што нам не атрымалася сустрэцца тут на зямлі. Я чакаю цябе, Артабан, каб правесці з табой вечнасць на нябёсах. Глибокоповажані парафіяни, віншуємо усіх вас з надиходячим святом Божого народження. Давайте разом, як одна великая Божия сім'я, символічно поділимося платком, гэтым хлебом, який символізує новонародженого Сина,